Чалавек не ўзнікае так. Ён збываецца, адбываецца, як рата, як дзівак, як мастак, ад якога свет адбіваецца. Чалавек не знікае так, бо ў кішэні вякоў пятак. Ён сціраецца ад дарогі, разбіваецца аб адчаі, пераходзіць ва ўсе трывогі веку, што яго прыручае. Перш чым вочы заслоняць векам, чалавек хоча стаць чалавекам. Шаноўныя сябры, фальклорны гурт «Варган» з Полацку запрашае вас на святочны канцэрт, прысвечаны 85-годдзю народнага паэта Беларусі Рыгора Барадуліна, які адбудзецца ў канцэртнай зале «Верхні замак» 1 сакавіка 19:00. А пакуль вы збіраецеся прыйсці да нас, мы, фальклорны гурт «Варган», актыўна рэпетуем і рыхтуемся. Хадземце паслухаем.